Жыў-быў у бабулі певень, залаты, як сонца, грэбень. Дзе ён? Шпоры, нібы ў генерала, забіяка гэткіх мала. Ён у вёсцы бабе Мані абвяшчаў штодня світанне. Атаманам быў курыным і задзіраю няспынным. Часта певень забіяка крыўдзіў жуліка сабаку, а бабуліну суседку не пускаў у хату зрэдку. Стала пеўню не да смеху. Да бабулі унук прыехаў летнім ранкам са сталіцы і нікога не баіцца. «Як, мяне і не баіцца? — кажа певень. — Будзем біцца!» Вельмі злосна гэта кажа. І, каб хлопчыка настрашыць, уздымаючы чупрыну, скокнуў жуліку на спіну. А сабачка ледь не плача, а пявун дзяўбе і скача, і гарланіць: «Я круты, уцякайце хто куды!» Стаў Андрэй у поўны рост. Цап крыўдзіцеля за хвост. «Я нікому і ніколі крыўдзіць сябра не дазволю», — пеўню выгукнуў ён смела. Толькі пер'я паляцела, паляцела, паляцела. Ходзіць певень дужа хмуры, абсмяялі нават куры. Ты зусім ён не круты. А чаму? Кумекай ты.